Юрась Зяньковіч, вядомы грамадскі дзеяч, грамадзянін ЗША, куды ён эміграваў з Беларусі. У весну 2021 года стаўся фігурантам справы аб спробе дзяржаўнага перавароту. Лукашэнкаўскія сілавікі схапілі яго ў Маскве, а пазней засудзілі да 13,5 гадоў зняволення. Зяньковіча вызвалілі сёлета ў красавіку. Гэта выглядала як жэст Лукашэнкі, прымеркаваны да пачатку перамоваў з адміністрацыяй Дональда Трампа. Як заявіў тады дзяржаўны сакратар Марка Руб'ё, вызваленне адбылося менавіта дзякуючы прэзідэнту ЗША. Апошнім часам Юрась Зяньковіч праходзіў рэабілітацыю за акіянам. Што датычыць іншых фігурантаў справы аб дзяржаўным перавароце, то на волю таксама выйшаў былы лідар партыі БНФ Рыгор Кастусёў. А вось палітолог і аўтар палітычнай біяграфіі Лукашэнкі Александр Фядута застаецца за кратамі. Юрась Зяньковіч ужо знаходзіцца ў нашай студыі. Вітаем вас. Добрый день. Вітаем, рады вас бачыць. Заўважылі, што ідзеце на папраўку, прынамсі з тых кадраў, калі мы апошні раз вас бачылі, па тэлебачанню шмат што змянілася. Што? Ну, тое, што было год назад, гэта ввогуле было жахліва, канешне. Пасля гэтага надо мной актыўна працавала як КГБ, так і моя жонка ўжо пасля вызвалення. Таму што, называецца, вяртаюся ў свае габарыты звычайныя. А КГБ як, калі параўнаць рацыёны гатавала? Это цікава было, што мяне 3 студзеня адразу пасля Новага года прывезлі з мазырскай калоніі на амерыканку зноў, дзе я прабавіў 4 месяцы наступныя. Вось, і змясцілі, ну, на амерыканцы ввогуле ніхто з голаду не пакутае, а мяне змясцілі яшчэ відавочна ў такую камеру, дзе трымалі асабліва добрае забеспячэнне за кошт іншых вязняў. Вось, і нават быў такі пэўны момант, таму што так сидзіш, чакаеш з дня на дзень нешта здарыцца, значыць, не вызваляюць, нічога не робіцца, уже так на нервах кажу, хлопцы, ну калі ўжо гэта, калі ўжо будзе рухнікі наперад? А адзін з былых дырэктароў беларускіх кажа: Юрась, рана, павінны вярнуць спачатку форму. Юрась, можа, з задавальненнем, так, і з вялікай цікавасцю яшчэ мы бы хацелі задаць пытанне датычна таго ж самага нават і Александра Федуту, з якім вы па адной справе праходзіце. І Рыгора Кастусёва, які зараз на так, і агулам пра ваш досвед турэмны, але ўсё-такі пачаць ад вось этой гарачай палітычнага, дыскусійнага, што вакол нашага рэгіёна адбываецца. Перамовы ў пятніцу, Дональд Трамп, Владимир Путин, вы якраз са Злучаных Штатаў вярнуліся. Якраз гэты ўвесь час, я так разумею, у вас была некая рэабілітацыя і частыя кантакты з адміністрацыяй новай Белага дома. На вашу думку, вось пасля этого інтэрв'ю Саймону Шустеру склалася ўражанне, што адзінае, з чаго хацелі амерыканцы, і дзякуючы чаму вы на свабодзе цяпер тут у нашай студыі, гэта у выніку гэтых дыялога, перамоваў так з Лукашэнкам, кантактаў нават хутчэй за ўсё, гэта атрымаць доступ да канала камунікацыі з Крамлём, з Владимиром Путиным. Вось, цяпер не асабіста сустракаюцца. Атрымліваецца, Беларусі ўжо не патрэбна ЗША. Ну, я думаю, что это крышечку спрашчэння ситуации, потому что тут не только ведется про коммуникацию с Путиным, трэба таксама не забывать про стратегічнае становішча Беларусі, потому что Амерыцы не патрэбная вайна яшчэ з паўночнага фронту на Украіне, потому что гэта ставіць пад небяспеку не толькі Украіну, але гэта ставіць таксама саюзнікаў Злучаных Штатаў у Европе, тую ж Польшу, Літву, Латвію, таксама ставіць небяспеку. І таму, канешне, разглядаецца пытанне такой так званой фінляндызацыі Беларусі, то есть каб Беларусь была максимально нейтральная, і, канешне, ну, задача максимум адміністрацыі Трампа гэта адцягнуць Лукашэнку ад Пуціна, ну, але Лукашенко сам пра гэта выразна гаворыць, што сяброўствам не гандлюе, вось, і ну, так званым сяброўствам, заклятым сяброўствам. Вось, і таму, ну, гэта наўрад ці збудзецца. Але, вось, канешне, канал камунікацыі, з аднаго боку, гэта для адміністрацыі Трампа, ну, а для Лукашэнкі, безумоўна, важна ягонае прызнанне і паказаць, што ён сустракаецца з вельмі важнымі людзьмі, што аж самога Вашынгтона да яго прыязджаюць, і што няма мовы пра тое, што не рукапажаты, няма мовы пра тое, што ён знаходзіцца ў блакадзе. Ці гэта значыць, што у хуткім часе мы зноўку можам чакаць вызвалення асобных палітвязняў? Ну, такія рэчы публічна ніхто не абмяркоўвае, не агучвае. То есть мне за некалькі месяцаў неафіцыйна казалі, што вызваленне хутка будзе. Вось, ну, але все это цягнулася дастаткова доўга, таму што гэта все дыпламатычны працэс, і загадзя ніхто такія рэчы не анансуе. Таму я думаю, дай Божа, што такія перамовы вядуцца. Вось, і дай Божа, каб як мага больш людзей выйшлі на волю, і, безумоўна, дай Божа, каб пры гэтым рэжым нічога не атрымаў нам замен. Калі казаць вот пра фінляндызацыю, так, Беларусі, гэта
дзе разглядаецца, вы кажаце, што разглядаецца такі сцэнар, такая роля Беларусі ў рэгіёне, дзе гэта разглядаецца, і можаце падрабязней трошки расказаць, як вы бачыце фінляндызацыю нашай краіны? Ну, гэта больш не моя ідэя, это больш ідэя, мабыць, вашынгтонскіх палітычных колаў. В сэнсе фінляндызацыі не ў тым сэнсе, што як была Фінляндыя паміж Другой сусветнай вайной 91 годам, в часы так званай халоднай вайны, яна была нейтральная. То есть, ну, гэта было б ідэальна, каб удалося Беларусі цягнуць ад Пуціна і зрабіць нейтральнай краінай. І в значнай ступені, наколькі я разумею, інтарэсы Лукашенка таксама супадаюць, таму што яму таксама не патрэбная вайна з Украінай. Таму што адзінае, на што напапіраецца, гэта сілавыя органы, а калі будзе вайна, то, безумоўна, в першую чаргу войска пойдзе ваяваць, пойдуць трупы. Вось. Ну і як гісторыя вучыць, што дыктатары пасля гэта доўга не кіруюць, таму што войска пачынае ставіць пытанне пра тое, чаму яны павінны праліваць кроў за чужую ўладу. То бок фінляндызацыя гэта цяпер можа быць такая, выбачай, так, Віталь, толькі ўжо закрыем кропку, так, в гэтым. Фінляндызацыя можа быць, як бы, Лукашенко таксама ў гэтым зацікаўлены, і ў гэтым ёсць нейкія працэсы адбываюцца паміж Вашынгтонам і Менскам. Ну, вы паглядзіце, што на працягу 3 гадоў Пуцін не можа дабіцца ад Лукашэнкі вцягвання беларускай арміі ў баявыя дзеянні. Безумоўна, тых 65 тысяч, якія б яны не былі, але яны будуць зусім не лішнія на Донбасе, і зусім не лішнім был бы адкрыццё паўночнага фронта для Расіі. Але Лукашенко тут мёртва стаіць на сваёй пазіцыі, што мы будзем толькі прыкрываць тылы ці той, што ніжэй тылоў. Паколькі мы кажам пра войска, гаспадар Юрас хацеў бы вярнуцца да старой гісторыі. У 2017 годзе, калі у Печах загінуў Александр Коржач, вельмі гучная гісторыя, вы тады напісалі допіс, у якім сцвярджалі, што войска гэта войска, і ім павінна быць жорстка, і інакш папросту не выхаваеш сапраўднага жаўнера, абаронцу айчыну, і гэта нармальна, што ў войску здараюцца надзвычайныя становішчы, што нават гінуць людзі. Ці цяпер ваша меркаванне нейкім чынам змянілася пасля турэмнага досведу гэтых 8 гадоў? Я бы сказаў, што пасля 22-го года, мне здаецца, што ход падзеяў якраз пацвярджае маю правату колішнюю, таму што вайскоўцы, яны павінны быць гатовыя да таго, што трэба будзе рызыкаваць жыццем. І калі яны ў мірным жыцці, для іх гэта цяжкасці пэўныя побытавыя, гэта нейкае сур'ёзнае выпрабаванне аж да таго, што чалавек здзяйсняе самагубства, то ну што будзе, якая карысць ад такого жаўнера будзе на фронце в зоне баявых дзеянняў? Вяртаемся ў дзень сённяшняй перспектывы гэтых перамоваў. З боку беларускай апазіцыі часта гучаць такія меседжы, што вось акно магчымасцяў, вось яно адкрываецца, вось яно будзе. Пра якія гаворка акно магчымасцяў, ну, не толькі ў апазіцыі кажуць, але таксама і эксперты. Вось амерыканіст спадар Пянкоўскі выказаў, што гэта могуць быць за магчымасці, што нам дасць гэты дыялог. Вернемся ў студыю і абмяркуем. Тое, што зараз мусіць адбыцца ў гэтую пятніцу на Алясцы і нейкі наступныя дзеянні альбо дыпламатычныя спробы ЗША могуць неяк зрушыць такі глобальны геапалітычны сюжэт у нашым рэгіёне, могуць адкрыцца нейкія магчымасці, якія дагэтуль былі зачынены для беларускага грамадства, для беларускай грамадскай супольнасці. Вось, таму мы мусім быць аптымістычнымі і чакаць нейкіх магчымасцяў, якія могуць для нас адкрыцца. Вось калі казаць пра гэтыя магчымасці, што гэта за магчымасці, пра якія кажа эксперты і палітыкі, канкрэтна улічваючы вось сённяшні расклад, пры якім Трамп запрашае ў Штаты ўсё-такі Пуціна? Мы зараз маем на увазе магчымасці для каго? Для Пуціна? Не, для Беларусі. Для Беларусі як для краіны? Для беларускай грамадзянскай супольнасці, для беларускіх дэмакратычных сілаў, для беларусаў унутры краіны. Я, шчыра кажучы, я больше пессіміст в этой ситуации. Мне здаецца, што дэмакратычная супольнасць в гэтым выпадку не з'яўляецца суб'ектам падзеяў, якія адбываюцца, і таму тут, калі нешта абломіцца, то абломіцца просто таму, што так складуцца абставіны. Таму тут ніякіх магчымасцей я асабіста не бачу. Гэта гульня, якая ідзе без нас. Окей, а якія вы бачыце магчымасці ў гэтым? Якія магчымасці ёсць у Трампа? Бо ў Трампа таксама хіба не сильна. Ён увесь час пагражае гэтымі тарыфамі, але, не спрацавалі. Ну так пагражае, што ўжо нават фондавыя рынкі в Злучаных Штатах не надта баяцца ягоных пагрозаў. Сапраўды, мне здаецца, гэта не зусім правільная тактыка, весь час крычаць ваўкі, аж калі ваўкі з'явяцца, тады ніхто на дапамогу не прыйдзе. Але, ён прэзідэнт ЗША, гэта ягоная палітыка, ён мае права прымаць такія рашэнні. Што датычыцца мэтаў амерыканскай знешняй палітыкі, давайте не забываць, што Трамп сапраўды для яго прыярытэтам з'яўляецца азіятска-ціхаакіянскі рэгіён і супрацьстаянне з Кітаем. І
і таму зразумела, што ён імкнецца вырашыць праблему Украіны, вырашыць праблему гэтай вайны як мага хутчэй. Ён робіць так, як это разумее, так як яму дакладаюць ягоныя дарадцы. Ну а што атрымаецца з гэтага, паглядзім вельмі хутка. Спадар Юрас, давайте все-таки вернемся вось до сённяшніх рэаліяў і менавіта да рэаліяў вашых. Ужо больш, калі я не памыляюся, за 4 месяцы вы на свабодзе, і, напэўна, нейкія кантакты вы аднавілі. Ці вы падтрымліваеце кантакты, напрыклад, з тым жа Рыгорам Кастусёвым? Ці у вас ёсць нейкія звесткі адносна стану Александра Федута, які таксама праходзіў у вашай жа справе? Ведаеце, я стараюся як мага менш тэлефанаваць Беларусь, таму што гэта небяспечна. Я па-ранейшаму спісах тэрарыстаў, экстрэмістаў, як я смеюся, двойчы экстрэмісты, адзін раз тэрарыст Рэспублікі Беларусь. Вось, ну гэта няхай ім будзе, таму я проста стараюся людзей лішні раз не пастаўляць. З Рыгорам, на жаль, не было магчымасці паразмаўляць. Вось, да мяне даходзяць пэўныя чуткі пра стан яго здароўя, што ну нічога добрага, анкалогія. Анкалогія ёсць анкалогія. Што датычыцца Александра Федуты, то былі пэўныя размовы з камітэтчыкамі, што магчыма вызваленне ў бліжэйшым часе, але, наколькі я ведаю ад людзей, якія сустракаліся з Александром Иосифовичем в калоніі, на памілаванне ён дакладна пісаць не будзе. Потому что там уже, ну, вы разумееце, яны з Александром Лукашенком знаёмыя шмат гадоў, і там просто асабістыя. Да, ведаем пра досыць кепскі стан здароўя таксама ў Александра Федуты. Гэта і падагра, і праблемы з сэрцам, і чалавек зараз, знаходзячыся ў зняволенні, з цяжкасцю перасоўваецца, так? Тым не менш, вось калі казаць пра гэтую справу, вы ўжо давалі шмат інтэрв'ю пасля таго, як выйшлі на свабоду. І чаму вы ввязаліся ва ўсё гэта? Што адбылося? Чаму я ввязался в эту гісторыю? Таму што сітуацыя была сярэдзіна жніўня, калі было бачна, што рэвалюцыя беларуская прайграе. І 20-го, да? 20-го, конечно. І я спрабаваў зрабіць тое, што было магчыма в той сітуацыі. То есть, калі на мяне выйшлі праз маіх дзелавыя кантакты, праз украінцаў, і сказалі, што ёсць група афіцэраў, якая хоча, што называецца, навесці парадак у краіне і аднавіць канстытуцыйнасць і законнасць, я для сябе вырашыў так, што лепш я буду сядзець в турме і шкадаваць, што я сижу ў турме, чым я пасля буду до канца сваіх дзён шкадаваць, што да мяне звярнуліся людзі, я ім адмовіў в дапамозе. Так, складаны выбар. Але ці сапраўды вось эта вся гісторыя з гранатамётам, з забойства Лукашэнкі, все это фігуравала насамрэч? Не, гэта фігуравала толькі выключна ў прапагандзе. То есть, насамрэч, быў кантакт ад сапраўднага афіцера генерального штаба, ад Івана Васильевича Жураўскага, падпалкоўніка. Так. Вось, які сказаў, што ў яго ёсць афіцэры, якія гатовы падняць сваё зброенае падраздзяленне і павесці на Менск, і што ім патрэбна палітычная праграма. Што яны вайскоўцы, а не палітыкі, ім патрэбна ведаць, што рабіць далей, калі яны ўладу возьмуць. І, уласна кажучы, нам паставілі ў віну на судзе дзве рэчы. Па-першае, в якасці доказа таго, што мы рыхтавалі вайсковыя планы, прадаставілі шырока вядомую кніжку «Вайсковы пераварот. Практычны дапаможнік». І яна фігуравала як рэчавы доказ таго, што вось ён злобны план гэты, так? А другое, гэта вось гэта наша зум-канферэнцыя, дзе мы абмяркоўвалі проста праграму рэформы ў Рэспубліцы Беларусь, в тым выпадку, калі войска возьме ўладу на бліжэйшыя 5 гадоў, з тым, што на працягу 5 гадоў паступова павінна быць перададзеная ўлада цывільным, а войска павінна сысці назад у казармы. Вы адразу, як выйшлі ў першым сваім інтэрв'ю у траўні гэтага года, сказалі, што я хацеў бы сканцэнтравацца на вызваленні людзей, якія несправядліва асуджаныя ці ўтрымліваюцца пад вартаю. Як цяпер у вас планы? Ці вы бачыце сабе месца ў сённяшняй грамадзянскай супольнасці, у сённяшнім дэмакратычным руху? Я, здаецца, ніколі не адмаўляўся таго, што я частка гэтага дэмакратычнага руху практычна з 17-18 год. Што датычыць маіх планаў на бліжэйшую будучыню, то я хачу вытрымаць слова, якое я даў камітэтчыкам. Я ім абяцаў, што як толькі я буду на волі, яны будуць прыцягнуты да адказнасці. І такія механізмы ёсць. В Злучаных Штатах ёсць закон супраць тартураў, паводле якога чалавек... Супраць катаванняў? Супраць катаванняў, так. Чалавек, які падвяргаўся катаванням, можа падаць в суд в Злучаных Штатах. Другі закон вельмі важны, гэта закон о міжнародным суверэнітэце, які гаворыць, што дзяржава не можа адказваць, быць адказчыкам в амерыканскіх судах. Але ёсць шэраг выключэнняў. Адно з гэтых выключэнняў гэта злачынства супраць чалавечнасці, прыватнасці, выпадкі катаванняў. Трэці момант. Гэты закон таксама можна абысці такім шляхам, што падаць в суд не на дзяржаву, а на канкрэтных людзей.
якія не карыстаюцца імунітэтам. Американский суд. В амерыканскі суд. І чацвёрты вельмі важны закон, гэта закон яшчэ аж 1789 года, які гаворыць, што ў выпадку здзяйснення цяжкіх злачынстваў, як геноцид, як катаванні, як масавыя забойствы, амерыканскія суды маюць юрысдыкцыю разглядаць такія справы па амерыканскіх законах. Такі ж мае права і суд трибунал, да, в Гаге, і там уже нават арганізоўваюць трибунал при АБСЕ, і вось толькі што мы паказвалі, так, паказваем, як спадар Гатушка Ну, звыкла там падаць заяву можа нейкая краіна, да? Вось як Літва падала Так. ў Гагу супраць рэжыму Лукашэнкі, супраць гібрыднай вайны, саўдзелу вайны ва ўкраіне, і тады справа гэта разглядаецца. Што датычыць вось універсальнай юрысдыкцыі, то як разумею, што такія справы запушчаныя былі ўжо яшчэ раней у Літве супраць сілавікоў, якія здзяйснялі злачынствы, пакуль няма, скажем так, волі, няма фактычных пакуль зруху ў гэтых справах. Чаму вы, спадар Юрась, лічыце, што амерыканскі суд зможа сапраўды кагосьці прыцягнуць да адказнасці? Ведаеце, давайте я больш падрабязна эту тэму раскрыю на прэс-канферэнцыі в наступны панядзелак, 18 жніўня. Запрашаю Белсат таксама і іншых журналістаў, хто зацікаўлены гэтым, паўдзельнічаць в размове на гэту тэму. Зараз я скажу, што толькі одну рэч, што вельмі важна, што тое, што адбываецца ў Еўропе, гэта крымінальна-правовае пакаранне. І вось тое, што вы пералічваеце, гэта ўсё крымінальна-прававыя дзеянні. Але ёсць яшчэ вельмі важна цывільна-прававая адказнасць, калі канкрэтныя людзі павінны не в турме сядзець, а заплаціць за тое, што яны зрабілі. Так, і вы пра гэта распавядалі ў інтэрв'ю Deutsche Welle. Да прыкладу, вы сустракалі бізнэсоўцаў, розных людзей, якія плацілі мільёны долараў за тое, каб іх вызвалілі. Мне вядомы выпадак, калі чалавек заплаціў 35 мільёнаў даляраў за тое, каб выпусцілі в Беларусі, каб выпусцілі яго асабіста і іншых закладнікоў, якіх взялі, каб ён быў больш згаворлівы. На сленгу праваахоўных органаў гэта называецца пастаноўка на дойку. То есть як карову ставяць просто в стойло і пачынаюць даіць. Выдаіваюць все, што можна толькі выдаіць. На дойку. Таксама, калі мы кажам пра тых людзей, якіх вы сустракалі, што гэта былі за людзі, таму што, напэўна, людзі абсалютна розныя і была нейкая камунікацыя. Ну, в амерыканцы сядзяць людзі, скажем так, непростыя. Вось, там дырэктары заводаў, былыя міністры, памочнікі прэзідэнта, буйныя бізнэсоўцы. То есть КГБ не цікавіць справа, дзе можна зняць менш, чым 1 мільён даляраў. То есть гэта не іх узровень, гэта няхай хлопчыкі з міліцыяй займаюцца. А яны займаюцца толькі сур'ёзнымі справамі, і яны выбіраюць, з кім яны працуюць. Ну і, безумоўна, в КГБ сядзяць все тэрарысты, экстрэмісты, найбольш сур'ёзныя. Той же Васіль Верамейчык знаходзіцца зараз в КГБ. То есть гэта іх спецыялізацыя, яны займаюцца абаронай, так сказаць, дзяржаўнага ладу і напаўненнем бюджэта. Такім чынам, рэкетам. Ці вам прапаноўвалі таксама заплаціць нейкую суму, каб выйсці на волю? Не, палітычным не прапануюць такія варыянты. Больш таго, гэта адразу падкрэслюю, што гэта грашыма не вырашаецца. Гэта выбіраюцца бізнэсоўцы, на іх знаходзіцца кампрамат, а кампрамат Беларусі ёсць практычна на любога бізнэсоўца. Яго арыштоўваюць і далей прапануюць яму па артыкуле 88 прым. 1 Крымінальнага кодекса Рэспублікі Беларусь заплаціць прычыненую шкоду, вось, і выйсці на волю. А далей ему налічваюць просто, якая гэта прычыненая шкода, і называюць канкрэтную суму. Грошы прапановваюць толькі заходнім журналістам для того, каб взяли інтэрв'ю у Лукашенка. Так, прынамсі, заявіў Саймон Шустер, акурат журналіст The Times, который інтэрв'ю гэтае зрабіў тыдзень таму. Хацеў бы вярнуцца да вашых планаў. Я ведаю, так, у вас будзе прэс-канферэнцыя, але мы вакол гэтай тэмы, скажем так, што амерыканскія суды могуць взяць, так, гэтую заявку, калі гэта супраць чалавецтва. У Беларусі вы, як адвакат, рэальна бачыце гэтыя прыкметы злачынства супраць чалавечнасці, так? У нас же таксама, здаецца, 226, ці это пыткі, по-моему, 226. Так? Я не памятаю уже. Да. Але у нас таксама ёсць такі артыкул, так, і супраць чалавецтва, і пра пыткі. Вы бачыце прыкметы, склад такога злачынства, магчыма, у Беларусі? Ну, такі, Алесь, я падкрэслю, што я займаюся не крымінальна-правым пераследам, таму што гэта функцыя пракуратуры, дзяржаўных органаў. Я кажу пра цывільна-правовы пераслед. То есть канкрэтна ў гэтай справе я буду патрабаваць, каб заплацілі мне. Калі я пройду гэты шлях, тады любы іншы былы палітвязень, любы пацярпелы зможа паўтарыць гэты шлях. Нават калі ён не грамадзянін? Нават калі ён не грамадзянін. Заканадаўства это дазваляе. Спадар Юрась, вось зараз вы выйшлі, канешне ж, напэўна, асобныя навіны для вас былі
абсалютна новымі, так, ужо кажучы пра тое, як выглядае дэмакратычны свет у Злучаных Штатах, дзе вы жывеце. Ці вы зараз адсочваеце тое, што адбываецца ў дэмакратычных сілах? Вось недавно была канферэнцыя «Новая Беларусь». Ці сачылі, глядзелі, бо раней нават ведаю, што у вас былі прэзідэнцкія амбіцыі. Безумоўна, я все адсочваю, я в курсе всіх справаў, тым больш, што розніца ў часе в Злучаных Штатах вельмі зручная. Якраз да таго часу, як я прачынаюся і пачынаю глядзець навіны, тут уже практычна у вас ідзе фінальны выпуск навінаў, і можна даведацца, што адбылося за дзень. Там вельмі зручна. Так, ранішнія навіны, што адбылося за гэты час беларускай апазіцыі, і, безумоўна, я это все уважліва адсочваю, і, ну, як мінімум некалькі гадзінаў у дзень прысвячаю таму, каб сачыць за падзеямі. Так, Сяржук, а вот Сяржук вам там... Зараз мы вернемся до оппозиции. Сяржук пригадывая у нашем чате трансляции вашу поездку в ресторан «Поедем, поедим». Так, досыць, я памятаю, гарячая была дыскусія ў Фейсбуку. На той час я ведаю, што гэтае месца абаранялі ў тым ліку абаронцы Курапатова, сярод іх быў Зміцер Дашкевіч, іншыя актывісты, якія зараз знаходзяцца за кратамі. Цяпер ваше меркаванне, што наконт гэтай рэстарацыі, что можете сказать? Слухайте, хлопцы, мы все люди, все можем помыляться. То есть я, з майго пункту гледжання, гэта было так, у Зміцера Дашкевіча может быть іншае меркаванне, і гэта нармальны дэмакратычны працэс, калі мы размаўляем пра гэта. Але я хочу звярнуць увагу на один момант. То есть калі правыя палітычныя сілы, ты ж прадстаўнікі Беларускага народнага фронта і іншыя арганізацыі, якія стаяць на правакансерватыўных пазіцыях, гавораць, што на правы кансерватары, то што гэта азначае? Одной из основ права консерватизма является абсолютный примат приватной уласности. И когда мы говорим, что мы консерваторы, значит, мы повинны поронять что? Приватную уласность. Когда человек побудовал, купил этот участок законным чином, и никто пока не смог доказать, что это было незаконно, то какое мы имеем право от его потребовать «отдай», что называется, бесплатно. Ну, громадскость мае право. Ну, значит, не отдай, а просить можно. Так, это не означает, что на это сгодится. Больше того, наколькі я памятаю, тады в 17-м годзе агучвалася прапанова: хлопцы, купляйте по балансовому коште, забирайте, робите, что хочете. Гучала такая прапанова от адміністрацыі рэстарана. Або, калі хочаце, мы дадзім грошы на мемарыял Курапата, які тады на той час не было. Або мы арганізуем музей в Курапатах. І чаму пратэстоўцы не згаджаліся, для мяне да сённяшняга дня гэта загадка. Складаная ситуация. Так, Юрась, у нас часу на апошняе пытанне застаецца. Все-таки вернемся до ваших амбіцый палітычных і до беларускай апозіцыі. Сочыце за ёй, так, а яна не з'яўляецца суб'ектам у гэтым працэсе аб'ектыўна. Ну, мы збольшага гэта бачым, хаця, канешне, офіс кажа Святланы Ціхановскай пра тое, што знаходзіцца ў кантакце з дзярждэпартаментам там, і гэтак далей. Напэўна, знаходзіцца, да, але многа не ведаем. Так, але чаму так здарылася, што няма суб'ектнасці? Хаця быў каласальны, так, ресурс у выглядзе падтрымкі беларусаў унутры краіны, так, і гэтак далей. І праўда, і справядлівасць, як бы, і добро, скажем так, все вот это на нашым умоўным баку, так, беларусаў, якія за дэмакратычную незалежную краіну, калі не туды павернула беларуская апозіцыя, што не так? З майго пункту гледжання падзеі пайшлі ў неправільным кірунку ўжо на трэці дзень. З таго моманту, калі былі вызвалены вязні Акрэсціна, і адначасова прагучаў заклік, што далей толькі мірны пратэст. Вось гэта з гэтага моманту, па сутнасці, рэвалюцыя здулася, таму што тыя людзі, якія былі радыкальныя, прыхільнікі радыкальных дзеянняў, яны проста сышлі з вуліц. Чаму так адбылося? Мне цяжка гаварыць. Гэта трэба рабіць сур'ёзную працу над памылкамі. Мы не павінны зацыклівацца на тым, што было раней. Мы не павінны шукаць вінаватых і іх наказваць за тое, што было раней. Зноў-такі, мы все людзі, кожны можа памыляцца. Штосьці робіцца правільна, штосьці неправільна, але мы павінны думаць пра будучыню. І дзеля таго, каб думаць пра будучыню, трэба рабіць працу над памылкамі і больш старацца не паўтараць гэтых памылак. Ну, але не назвалі так все-таки эту памылку. Гэты дзень я таксама памятаю. Сапраўды, бяры, як бы, заходзь і бяры. Было такое. Але чаму так не здарылася? Для мяне таксама таямніца. Ну, з цягам часу. Дзякуй вялікі вам за прыход у гэтую студыю, за сустрэчу. Дзякуй вялікі за размову.